У Беларусі 21 гадзіна, на Белсаце аб'ектыў, падсумаванне асноўных навінаў дня. З вами Юлія Лабанова, вітаю ўжо цяпер коротка пра галоўныя тэмы выдання. Зачистка оппонентов. Все страдают. Ах, Лукашенко посадил. А мы никого туда не звали. Арышты Виктора Бабарыкі и Сергея Тихановского на загад Александра Лукашенки, ды новые правяранне. Цяпер следчыя прыйшлі и до Валера Цапкалы. Гулял с подругой с собакой и просто молча поддерживал, даже не хлопал, не кричал, ничего, естественно, не бил. И за это получить наказание – это уже, в принципе, абсурд. Покаранне за солидарность. Новая хваля судов. Я выйграю першы тур, дзякуючы вашим галасам. Другому туру выбораў быць. Польшча вызначыла фаварытаў. Ды іншыя галоўныя навіны замежжа. На лідара беларускага нацыянальнага кангрэсу Мікалая Статкевіча заведзеная крымінальная справа аб падрыхтоўцы дзеянняў, што парушаюць грамадскі парадак. Пра гэта ў Фейсбуку напісала жонка палітыка Марына Адамовіч. Аналагічнае абвінавачванне ў блогера Сергея Тихановскага, кіраўніка штабу патэнцыйнай кандыдаткі на прэзідэнта Святланы Тихановскай. За кратамі і самы папулярны апанент Александра Лукашэнкі Віктор Бабарыка. Цяпер жа следства прыйшло і да яшчэ аднаго фаварыта прэзідэнцкай кампаніі Валерыя Цапкалы. Афіцыйная прычына правярання – падазрэнне ў хабарніцтве па нібыта заяве кіраўніка будаўнічай кампаніі, якая ўзводзіла будынкі ў парку высокіх тэхналогіяў. Між тым, пра сваю датычнасць да пераследу ўдзельнікаў выбарчай кампаніі заявіў і кіраўнік Беларусі. Падрабязнасці ў Ярослава Сцешыка. Афіцыйны каментар. Міністэрства ўнутраных справаў праводзіць праверку супрацьпраўных дзеянняў Валерыя Цапкалы паводле заявы грамадзяніна Турцыі. Неафіцыйна вядома, што гаворка пра бізнэсоўца Седата Игдаджи, які будаваў і аб'екты парку высокіх тэхналогіяў, і прыватны дом Валерыя Цапкалы. А на пачатку выбарчай кампаніі заявіў, што чыноўнік яму не заплаціў. Менавіта на гісторыю з нерухомасцю раней спасылаўся Александр Лукашенко, калі казаў пра кампрамат на свайго былога падначаленага. Он не говорит, почему его президент уволил. Пусть честно расскажет, и ему потом не захочется идти на выборы. Но он честно не скажет. Надо, скажем, но мы не хотим заниматься этим компроматом. Сёння ж тэлеграм-каналы, блізкія да КДБ, адначасова з заявою Седата Игдаджи апублікавалі і тэкст з кампраматам на Валерыя Цапкалу ды ягоную жонку медычнага і сексуальнага характару. А ўчора ўвечары дзяржаўнае тэлебачанне Беларусі агучыла словы Александра Лукашэнкі, што іншы ўдзельнік выбараў, банкір Віктор Бабарыка, звязаны з Масквой, і што арышты, выняцце грошай, ячэек Белгазпрамбанку, вываз каштоўных карцінаў, прывезеных Бабарыкам у Беларусь – гэта барацьба з адмываннем грошай. Когда мы этот газпромовский банк прихлопнули, они все поняли. Мы действуем по закону, как это было всегда. А как иначе? 640 миллионов долларов через банк отмыли и в Латвию перечислили. Американцы этот банк накрыли за отмывание денег. У штабе Віктора Бабарыкі раней дапускалі, што крымінальная справа супраць удзельніка выбараў ініцыяваная не праваахоўнымі органамі, а паводле загаду вышэй. И вось яно пацверджанне. Мы направили официальные запросы в США и в Латвию, чтобы нам предоставили документы, которые подтверждают или опровергают то, что вчера было сказано в эфире белорусского телевидения. Также мы ждем рассекречивания состава преступления, потому что до сих пор никто из нас не знает, в чем обвиняют Виктора, Эдуарда и всех остальных 20 человек, которые находятся в СИЗО КГБ. Сёння фінансавая міліцыя забрала з карпаратыўнай калекцыі Белгазпрамбанку яшчэ 10 карцінаў, а кліенты банку, не звязаныя з арыштаваным банкірам, распавялі журналістам, што пасля першага ператрусу іхныя ячэйкі аказаліся адчыненыя, а змесціва знікла. Лукашенко прызнаўся, што распарадзіўся і наконт крымінальнага арышту блогера Сергея Тихановскага, мужа і кіраўніка ініцыятыўнай групы Святланы Тихановскай, якая вылучаецца на кандыдата ў прэзідэнты. Да, я им дал сигнал с Тихановским. Я что-то не так делал. Лукашенко і раней хваліўся, што загадвае сілавікам, каго лавіць і каго саджаць, нагадвае Віталь Цыганкоў. А цяпер кіраўнік дзяржавы пайшоў на абвастрэнне, бо перамагчы сілаю толькі адміністратыўнага апарату ён не можа.
пакідаючы за кратамі сваіх палітычных апанентаў, ён тым самым, ну скажем так, лішні раз забяспечвае сабе неабходны вынік. Паколькі калі пакінуць іх на волі, то гэта, на думку Лукашенко, магло прывесці да масавага руху, масавых, скажем, развіцця масавых дэманстрацый, масавых пратэстаў. А калі няма чалавека, няма праблемы. Што Лукашенко можа прапанаваць грамадзянам, каб за яго прагаласавалі? Не врать. Живем как в тюрьме. То, что творится сейчас, просто перевернуло мое сознание. Я все время голосовал за него, а сейчас я буду против него голосовать. Потому что он надоел с этим Колем, со всеми этими выходками, с любовницами и так далее. Пусть он с нами живет всю жизнь. Я люблю страшно Лукашенко. В магазинах все изобилие. Тишина, покой. Он обещал уже очень много, ему уже ничего не поможет на этих выборах. Я очень надеюсь, что он последние месяцы наш президент. Няма кандыдата, няма праблемы. Сёння ў Гомлі і Віцебску раённыя дзяржкамісіі проста не прынялі ўсіх подпісаў, сабраных там за Віктара Бабарыку і Валерыя Цапкалу. Ярослаў Стешык, Белсат. Скаргі ва ўсе 9 раённых судоў Менску. Гарадская арганізацыя партыі БНФ аспрэчвае вынікі фармавання участковых выбарчых камісіяў, у склад якіх трапіла мізэрная колькасць прадстаўнікоў апазіцыі. Першую разгледзелі скаргу ў Фрунзенскім раёне, тым самым адкуль трансляцыя перамоваў дадатычна датычна непрадзяржаўных кандыдатаў трапіла ў інтэрнэт. Скаргу БНФ між тым не задаволілі. Навошта апозіцыйныя партыі ідуць у суды па ўчастковых камісіяў, калі рашэнне прадвызначанае. Справа ў тым, што толькі ў судзе можна пабачыць сапраўдныя дакументы тых праўладных арганізацый, якімі прадстаўнікі ў склад участковых камісій вылучаны. І там бачна вось гэты вытворчы прынцып фармавання камісій. Калі, напрыклад, камісія нумар 15 это сплош супрацоўнікі Ремавтадора Фрунзенскага раёна. Яны вылучылі ад розных палітычных партый, і па паперах яны быццам бы дэманструюць дэмакраты. А насамрэч гэта ўсё супрацоўнікі аднаго невялічкага калектыва. Палітолог лічыць, што сфармаваныя паводле такіх прынцыпаў камісіі не здолеюць правесці сумленных выбараў. У судзе сёння разглядаліся дзясяткі скаргаў людзей, абураных тым, як адміністрацыя раёну прымала свае рашэнні. Апроч 9 раённых судоў Менску, скаргі на фармаванне участковых камісіяў партыя БНФ падала і ў іншых гарадах, дзе прадстаўнікоў не дапусцілі ў склад камісіяў. Згодна з выбарчым кодэксам, суды павінны разгледзець скаргі цягам 3 дзён. Ва ўсёй краіне ва ўчастковыя выбарчыя камісіі трапілі толькі 6 прадстаўнікоў апазіцыі, па 3 чалавекі ад партыі БНФ і БСДП «Грамада». На 10 судняў асудзілі фігуранта справы Ціхановскага Васіля Баброўскага за дзеянні, што парушаюць грамадскі парадак. Прысуд вынес Гарадзенскі абласны суд. Баброўскі цяпер у СІЗА нумар 1 на Валадарскага ў Менску. Таксама судзілі сёння і з акцыі салідарнасці з затрыманымі па ўсёй краіне. Анастасія Русецкая. Арышты, штрафы, а цяпер і папярэджанні. Прысуды падчас выбарчай кампаніі ў Беларусі сыплюцца, як з рога дастатку. Удивительно, что дали только предупреждение, потому что по новостям вот, в основном там 20 базовых, 30 базовых всем давали. То есть, реально в шоке. У Менску сёння масава судзілі ўдзельнікаў ланцуга салідарнасці, які адбыўся ў сталіцы 19 чэрвеня і скончыўся затрыманнямі. Пры гэтым у жорны беларускага правасуддзя трапілі і звычайныя мінакі. Это в любом случае уже цирк, так как я вышел просто, я гулял с подругой с собакой и просто молча поддерживал, даже не хлопал, не кричал, ничего, естественно, не бил. И за это получить наказание – это уже, в принципе, абсурд. И предупреждение, оно не сильно отличается для меня от суток либо штрафа. Протоколы за удзел у несанкцыянаваным масавым мерапрыемстве, а таксама за непадпарадкаванне міліцыі гэта было пазней. Само затрыманне менчукі апісваюць так: ішлі з сябрамі, нечакана схапілі, шок, і нават параўноўваюць з выкраданнем. Никто не представлялся, никто вообще не... Я не слышала о том, что было объявлено, что мы в чем-то участвуем в незаконном. То есть просто подбежали со спины, схватили, на вопросы не отвечали, то есть только грубыми выражениями просили замолчать. Аліне Стаўровай пашанцавала яшчэ менш. Пасля брутальнага затрымання ёй давялося нават здымаць пабоі ды пісаць заяву. Меня схватили с 2 сторон, при этом меня трясли, вследствие чего я получила травмы, телесные повреждения, и именно силой забросили в микроавтобус на мужа, который уже лежал на полу там. Суды адбыліся сёння і ў Воршы. Удзельнікаў мясцовага ланцуга салідарнасці асудзілі да арышту. Паўла Парфененку на 10 дзён, Александра Андреева і Геннадия Ларыёнова на 15 сотняў. Справедливым это я ни в коем разе не считаю.
Потому что в данном случае, вот как этот раз меня второй раз осудили за последних 2 месяца. Этот раз я просто побыл на площади буквально 15 минут. Проезжал мимо, подошел к ребятам и все, за это осудили 15 суток. Я не ожидал. Да суда актывісты правялі 3 сотняў у ізалятары часовага утрымання. А вось пасля паседжання іх нечакана вызвалілі. Відавочна, што адбываць пакаранне прыхільнікі Сергея Тихановскага будуць пазней. Хотят, наверное, к 9 августа посадить в самый вот момент, неподходящий для государства, в этот момент самых активных людей посадят, чтобы не было призывов, не было людей не собирали. Адчуванне, што затрыманні ідуць по плану такому, вот столькі-то чалавек трэба затрымаць. Бо акрамя 2 чалавек, которые один потрапіўся на самім ланцугу, яго затрымалі, другі першы раз потрапіўся, все астатнія гэта тыя ж, каго арыштоўвалі ў першы ж дзень абвяшчэння выбараў у Оршы. У Віцебску таксама судзілі ўдзельнікаў мясцовага ланцуга салідарнасці. Затрыманаму напярэдадні Руслану Ахрымчуку прысудзілі 7 сотняў арышту. Александр Мацяюк, якога тыдзень таму за удзел у несанкцыянаваным мерапрыемстве аштрафавалі, гэтым разам штраф на 108 рублёў атрымаў за непадпарадкаванне міліцыі. Станоўчае рашэнне суда было б толькі апраўдальнае для мяне, але ж не кінулі ў клетку. Дзякуй на гэтым, што не кідайце ў клетку кожную нядзелю, бо кожную суботу я заязджаю до вас на ІВС. Гэта субота, я на свабодзе, дзякуй. Паводле праваабаронцы, 4 пункт 23-го артыкулу праваахоўнікі выкарыстоўваюць, каб замесці сляды брутальных затрыманняў. Александр скардзіўся на збіццё. Если 23.4 вменяют неповиновение, то это значит, либо милиция перестраховывается по поводу решительных действий человека задержанного, в том плане, что намерен снимать побои, которое при задержании, либо когда есть в материалах дела видео, которое доказывает то, что человек сопротивления данного не оказывал. Акцыі салідарнасці з затрыманымі актывістамі, калі людзі выбудоўваліся ў жывыя ланцугі ўздоўж вуліцаў і праспектаў, праходзілі па ўсёй краіне з 18 да 21 чэрвеня. Па падліках праваабаронцаў, у гэтыя дні ў 19 гарадах затрымалі больш за 360 чалавек. На мінулым тыдні над удзельнікамі ланцугоў салідарнасці прайшло больш за 100 судоў. Чарговыя працэсы адбудуцца ўжо заўтра. Анастасія Русецкая, Белсат. Еўразвяз адкрые свае межы 1 ліпеня, але не для Беларусі. Еўрачыноўнікі яшчэ дыскутуюць пра канчатковы спіс. Першапачаткова ў ім былі 54 краіны, на гэты момант бяспечнымі вызначаныя толькі 15. А тым часам айчыннае міністэрства аховы здароўя працягвае даваць статыстыку, якая дэманструе спад колькасці інфікаваных каранавірусам за дзень. Гэтак за апошнія судні зарэгістравалі 315 новых выпадкаў COVID-19 і 4 смерці. Але пры гэтым лік актыўных выпадкаў вырас на 125. Выпісалі 186 чалавек. На мінулым тыдні выпісаных было плюс-мінус 1000 чалавек за дзень. Такім чынам, цяпер хворых паводле афіцыйнай статыстыкі 16 190 асобаў. У свеце ж зафіксавалі амаль 10 мільёнаў 200 тысячаў інфікаваных і амаль 503 тысячы смерцяў ад COVID-19. І вернемся да ўжо фактычна нашай традыцыі гэтага лета – народныя трыбуны для грамадзянаў. Гэтым разам у рубрыцы «Вольны мікрафон» Белсату пра набалелае выказваюцца гомельцы. Все, что сейчас вот власть показывает, вот с той же пандемией, допустим, да, я вот сам, например, медицинский работник, ну, цифры на самом деле занижаются, никаких мер не производится, там, да, никакой ни карантин не вводится, ничего, люди умирают. Ну, кому-то это, наверное, выгодно все-таки. Вот, но я считаю, что вот в этом, допустим, власть неправильно поступает. Ну, в принципе, сейчас вот все вот эти вот митинги, вот что люди собираются, да, ну, им вот даже и пандемия, в принципе, не мешает это делать, настолько вот народ уже устал. Маты можно? Запикаем. Ну так пикайте все. Что им пожелать? Сдохните побыстрее и всем. И поменяться хоть на кого-нибудь уже. Но на выборы не пойду, потому что с мошенниками играть невозможно. Чтобы 9 августа все прошло честно и прозрачно. Чтобы не было никаких задержаний необоснованных. Они смотрят оппозиционные каналы зачем? Чтобы просто в какой-то момент взять их и устранить. И мне вот интересно, зачем? Если идет честная гонка, каждый пытается высказать свою позицию, они просто стараются избавиться от конкурентов. Каб їхні справи не розходились з тими словами, які мовляються з високих трибун, то, що обіцяють і що не робиться.
если мы будем такие заводы, как радиозавод, сливать на помойку, вот, то у нас ни хрена не будет, потому что нас учили, что группа А – промышленность, основа основ. Это должно записано в Конституции. Если нет параметров по группе А, значит досрочные перевыборы. Вот. А на баранах на сельском хозяйстве далеко не уедешь. Посадят за такие обращения к президенту. Ну, сложно сказать. Это вельми складанное питание. Это питание потрібно було вирішати до 2006 года, до референдуму. А зараз уже нічого не зависит. У Конституцию внесены змены, что одна и та же особа может больше 2 сроков занимать президентский пост. В первую очередь сократить депутатов. Это очень важно. Там большинство из них нахлебники. Они просто сидят, извините, ковыряются в носу. Что бы еще я хотела пожелать? Конечно, пересмотреть много законов, повысить в первую очередь зарплаты. Ну, чтобы достроили хотя бы школы, сады, потому что особенно в новых микрорайонах нехватка учреждений образования, и детям некуда ходить, сады переполнены. Я, как являюсь сотрудником детского сада, сама знаю, что происходит. Я всегда за Александра Григорьевича голосую. Кстати, он сейчас нам опять добавил пенсию, так что 5-6% я слышал. Так что я всегда буду за него голосовать. Прислушаться к мнению народа. Самое главное. Власти надо, а не идти на поводу у президента, который для народа практически ничего не делает. Ему нужно уйти со своего места. И освободить людей, которые сейчас незаконно задерживаются. Падчас прэзідэнцкіх выбараў у Польшчы Цэнтральная выбарчая камісія зарэгістравала рэкордную яўку. Амаль 65% выбарнікаў прыйшлі на ўчасткі. Але хто стане прэзідэнтам краіны-суседкі, яшчэ невядома. Гэтыя ды іншыя навіны замежжа ў аглядзе Ірыны Дарафійчук. Першы тур прэзідэнцкіх выбараў у Польшчы не выявіў пераможцы. Паводле ЦВК найбольш галасоў сабралі дзейны прэзідэнт краіны Анджэй Дуда. Я выйграю першы тур, дзякуючы вашым галасам. І кандыдат ад апазіцыйнай грамадзянскай кааліцыі мэр Варшавы Рафал Часкоўскі. Гэты вынік паказвае найважнейшае, што больш як 58% нашага грамадства хоча зменаў. Анджэй Дуда пазіцыянуецца як гарант сацыяльных выгадаў, уведзеных ягоным урадам. Рафал Часкоўскі абяцае адмяніць рэформу сістэмы юстыцыі, якая прывяла да спрэчак Польшчы з еўразвязам. Другі тур выбараў мае адбыцца праз 2 тыдні 12 ліпеня. Галасуюць і ў Расіі за папраўкі ў Канстытуцыю. Паводле інфармацыі Цэнтр выбаркаму цягам першых 3 дзён галасавання сваё меркаванне пра папраўкі выказала амаль траціна ўсіх расійскіх выбарцаў, а на дыстанцыйным онлайн-галасаванні ажно 80%. Галасаваць праз інтэрнэт маглі жыхары Масквы і Ніжагародскай вобласці. Агульнарасійскае галасаванне пра папраўкі ў Канстытуцыю пачалося 25 чэрвеня і працягнецца да 1 ліпеня. Паводле экзіт-полаў Усерасійскага цэнтру вывучэння грамадскай думкі, 3/4 расейцаў, якія ўзялі ўдзел у галасаванні, падтрымліваюць змены ў асноўным законе краіны. Адна з паправак прадугледжвае абнуленне прэзідэнцкіх тэрмінаў Уладзіміра Пуціна. Брытанія і еўразвяз аднавілі перамовы пра гандлёвую угоду, якая мае замяніць сувязі, разарваныя брэкзітам. Еўракамісар Мішэль Барнье і прадстаўнік Брытаніі Дэйвід Фрост упершыню сустрэліся ўжывую пасля распаўсюду эпідэміі каронавірусу. З красавіка перамовы вяліся ў фармаце відэаканферэнцыяў. Брытанія фармальна выйшла з еўразвязу 31 студзеня, але фактычна застаецца ў ім да канца года. Захоўваецца свабоднае перамяшчэнне людзей, тавараў, паслуг і фінансаў. За гэты час бакі маюць дамовіцца пра ўсе аспекты далейшых дачыненняў. Больш за палову жыхароў Токіа выступаюць супраць правядзення летніх алімпійскіх гульняў у краіне ў 2021 годзе. Гэта паказала апытанне, праведзенае на замову японскіх медыяў. Частка рэспандэнтаў выступіла за поўную адмену гульняў у Японіі. Другая частка прапанавала перанесці іх на пазнейшы тэрмін. Тыя ж, хто хоча, каб гульні ў краіне адбыліся, разлічваюць, што маштабы імпрэзы зменшацца. І спаборніцтвы пройдуць без гледачоў. Алімпійскія гульні, што мелі пачацца ў Токіа сёлета 24 ліпеня, у сакавіку Міжнародны алімпійскі камітэт і ўрад Японіі перанеслі на год праз пандэмію каронавіруса. Ірына Дарафійчук, Белсат.
На гэтым аб'ектыве ўсё. Глядзіце нашыя праграмы ў любы час з дапамогай аплікацыі Белсат Смарт. Таксама больш актуальнай інфармацыі вы знойдзеце на нашым сайце belsat.eu. Зазірайце туды часцей, а я зычу вам прыемнага вечара. Да сустрэчаў.